Пахваленый Иисус Христос. Рады вас тут вітаць. Гэта наша ўжо другая літаратурная вечарына. Мінулы раз мы сустракаліся ў гэтым жа месцы і таксама з благаслаўлення нашых іерархаў. Тады тэма сустрэчы была прысвечана святу Вялікдня. А цяпер, у першую нядзелю адвенту, тэма таксама адпаведная. Раство з беларускай паэзіяй. Прывітальнае слова даецца дапаможнаму біскупу Гродзенскай дыяцэзіі Юзафу Станеўскаму. Дорогие браты и сестры, сябры, добре, что ладятся такие вечеры, як уже было сказано, что другі такий вечер. Той вечер так само видав свої пльони, но бо ми понесли у народ наш тую зорку, тую радость и тую хвалу Иисуса Христа з мертвых повсталого. Сёння собралися, каб засяродиться, так як і в наших костелах, і у церквях, розпочався чи пост перед Рождеством, чи адвент, чекання. Але добре, що ми не тільки з літургічної сторони приблизимо для нашого народу эту велику подію, Рождество Ісуса Христа, але так само зазирнем у ті радки нашої, скажем, і поезії, і не тільки. Що чоловік відчуває, що чоловік хоче сказати Пану Богу на Його народження. Ведаємо ми, що над нашою колискою завжди у нашому дитинстві була мама і співала. І, напевно, вона завжди нам хотіла передати, так як кажуть, що віра передається з молоком мами, так і потім вона далі нас уводить у цю таємницю. І нам співає, щоб ми добре спали, і нас підрихтовує до цього великого дару, до цього великого життя з Богом. І тому від ім'я ксяндза біскупа Олександра, так само від свого, жадаю усім удільникам, щоб ми ведали, читали, і щоб ведали, що матуліни руки нас пестять, голубять, і ніхто на світі, як маті, нас не любить. Для прывітальнага слова запрашаецца рэктар вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродна, ксёндз-прафесар Роман Рачко. Спадары і спадарні, дарагія госці, шчыра вітаю ўсіх вас тут прысутных. Сёння сапраўды асаблівы вечар у нашай духоўнай семінарыі. І калі месяц таму ксёндз Юрый звярнуўся да мяне з просьбай, з пытаннем, ці можна правесці гэты вечар у семінарыі, я падумаў, што добрыя традыцыі трэба працягваць, таму што год назад мой папярэднік, ксёндз ужо біскуп Юзаф, такі вечар у нашай семінарыі тут таксама праводзіў. Думаю, што некаторыя з нас, а магчыма і шмат з нас тут прысутных, прыпамінаюць радкі беларускамоўнай паэзіі, которые мы вучылі ў школе па нашай школьнай праграме. Сённяшні вечар, напэўна, будзе для нас такім імпульсай, такой заахвотай, каб у гэтым часе адвенту, калі маем больш часу для сябе, для сваёй душы, для духоўнага жыцця, таксама пачытаць некаторыя радкі, которые, можа, мы ў дзяцінстве чыталі і вучылі на памяць. І маю надзею, што той факт, што гэты вечар, раство з беларускай паэзіі, который праводзіцца менавіта ў мурах нашай духоўнай семінарыі, будзе спрыяць таму, што мы будзем магчы гэта ўсё добра перажыць, што мы будзем магчы адкрыць наша сэрца, каб тое, што мы тут пачуе, выдала плён у будучыні. І жадаю вам, сабе і ўсім нам, каб гэты вечар надоўга застаўся ў нашай памяці, ў нашым сэрцы. Усім добрага вечару тут у нашай семінарыі. Для прывітання ўдзельнікаў нашай літаратурнай вечарыны запрашаецца Апанович Вячеслав Александрович, намеснік начальніка галоўнага ўправлення, начальнік управлення ўзаемадзеяння са сродкамі масавай інфармацыі па справах рэлігіі і нацыянальнасцяў. Ваша эксцэлленцыя, паважаныя сябры, я шчыра дзякую вам за запрашэнне на гэтую імпрэзу. Я шчыра вітаю вас ад імя Гродзенскага абласнога выканаўчага камітэта і ад імя нашага галоўнага ўправлення па
ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі. Сённяшняя уже другая сустрэча, яна будзе плённай, і, як сказаў ксёндз біскуп, заўсёды мы помнім і вітаем маці, якая на працягу многіх амаль год яна з намі. Мы былі ў калысцы, але ж бацькі і маці сёння заўсёды з намі. Я шчыра жадаю творчага вечару сёння, і я думаю, што мы добра адпачнём на гэтай вечарыне. Дзякуй. А зараз давайте прывітаем тых, хто на працягу гэтага вечара будзе ствараць атмасферу свята і калядаў. Гэта жаночы хор Гродзенскага музычнага каледжа пад кіраўніцтвам Ларысы Мікалаеўны Іконнікавай. Пра ролю сям'і на шляху станаўлення нашых беларускіх паэтаў раскажа заслужаная настаўніца Беларусі, дацэнт кафедры беларускай літаратуры Гродзенскага дзяржаўнага універсітэта, ганаровы член Саюза пісьменнікаў Алена Віталіўна Руцкая. У адным са сваіх інтэрв'ю аб пытанні творчасці і ролі сям'і у творчасці Максім Танк сказаў: «Усё пачынаецца з матчынай песні». І ў гэтых словах сапраўды вельмі глыбокі сэнс, такі, які часам сустракаецца ў цэлых трактатах навуковых аб ролі сям'і. Некалі Дзідро сказаў: «Так многа напісана аб выхаванні таленту,
што можна было б гэтымі трактатамі закласці плошчу Зоркі ў Парыжы. На сённяшні дзень такога напісана яшчэ больш, але па-ранейшаму застаецца таямніцай тая роля, якую ўкладае маці ў сваё дзіця для таго, каб яно вырасла творчым, каб яно падарыла свой Божы дар людзям. Найперш прыкладам таму з'яўляюцца самыя яркія постаці ў нашай літаратуры. У прыватнасці гэта Богданович, Янка Купала, Якуб Колас, Максім Танк. Гэты спіс можна было б доўжыць, але давайце звернемся непасрэдна да прыкладаў. Дазволім сабе крышку парушыць храналогію жыцця гэтых людзей і ў першую чаргу звернемся да Якуба Коласа. Можа таму, што спрыянне яго творчасці было самым большым сем'яў таго сацыяльна непростага часу. У сваёй аўтабіяграфіі Колас згадвае, што ўсё ў дзяцінстве для яго замыкалася ў вузкім коле сям'і, але ад гэтага не было збедненым на ўражанні. Бацька чалавек быў невялікай адукацыі, піша Колас, умеў чытаць, але вельмі цаніў працу, навуку і тонка адчуваў прыроду. У сям'і жылі яшчэ два дзядзькі, Пятрусь і Антось. Пятрусь на вайсловай службе быў пісарам, ён любіў чытаць кнігі, разбіраўся ў іх і навучыў будучага пляменніка шанаваць кнігу. Дзядзька Антось, якога мы ўсе цудоўна ведаем па хрэстаматыях школьных, здаў экзамен на курс пачатковай школы. Ён быў выдатным расказчыкам, многа ведаў апавяданняў, валодам выключным пачуццём гумару, артыстычна расказваў байкі Крылова. Ён і прывіў хлопцу любоў да навукі, разгледзеў у ім тыя здольнасці і паўплываў нават на рашэнне бацькі аддаць хлопца ў навуку. Дарэчы, Колас часта згадваў гэты выпадак, сведкам якому стаў зусім выпадкова. Гэты выпадак ён расказаў Максіму Лужаніну, які затым і напісаў і ўключыў як эпізод у сваю кнігу «Колас расказвае пра сябе». Вось гэты эпізод. Пасля таго, як я прыгнаў кароў, пісаў Колас, я залез на печ крышку пагрэцца і прачнуўся ад таго, што ў пакой зайшлі бацька і дзядзька. Яны пачалі размову. Дзядзька сказаў: «Школа скончылася, а хлопцу яшчэ так хочацца навукі. Трэба б неяк спрыяць таму». На што бацька, вельмі разумны і памяркоўны чалавек, сказаў: «Гаспадара з хлопца не будзе. Хоць і рупны, і старанны, але гэта не яго». «Ну што ж, Міхале, тужэй зацягнем пабрушкі, — сказаў дзядзька, — і будзем вучыць хлопца. Можа, у яго ў жыцці будзе ўсё лепш, чым складвалася ў нас». У гэты час у пакой зайшла і маці. Пачуўшы канец размовы, яна сказала: «Трэба хлопцу адчыняць дарогу. У яго такая светлая душа». Гэтыя словы сапраўды запомніліся і запалі ў душу паэта, і гэта было адкрыццё шляху яго ў настаўніцкую семінарыю, адкуль фактычна і пачаўся затым яго шлях у вялікую літаратуру. Увогуле, маці таксама вельмі ўплывала на сына. Яна была з роду лёсікаў. Ужо сталым чалавекам Колас успамінаў, што калі ён узгадваў сваю маці, то заўсёды ўражанні яго фокусаваліся на яе вачах, на яе голасе. Ён гаворыць:
вочы заўсёды глядзелі добра, з любасцю, але нібы наскрозь. І калі мы нешта шкодзілі, то маці уважліва глядзела на нас, і мы разумелі, падмануць яе немагчыма. Яна сапраўды ўсё бачыць і шчыра прызнаваліся. І яшчэ запомніўся яе голас. Яна заўсёды спявала, але спявала не тады, калі б сядзела за сталом шумная бяседа, а спявала, калі рабіла дробную жаночую працу, шыла нешта, ці ткала. Голас у яе быў ціхі, але такі мілагучны. Яшчэ запомнілася яму, што заўсёды яна не забывалася нагадаць дзеткам перад сном, прачытаць малітву, звярнуцца да Бога і папрасіць здароўя усім блізкім, усім родным і прасіць даравання за свае правіны. Таму што яна цвёрда верыла, што Бог апякуецца аб яе дзетках. У творчую справу ўваходзіла і тое, што бацька з зацікаўленасцю ставіўся да таленту сына. Так, калі Якуб Колас напісаў свой першы вершык «Вясна» і прачытаў яго бацьку, то той перш за ўсё удакладніў, ці гэта яго вершык, ці ён дзесьці гэта ўзяў. І калі нават браты пацвердзілі, што хлопцу належыць гэты верш, ён даў сыну рубель. Па тых часах гэта былі вялікія грошы, і гэта была сапраўдная адзнака таго, як высока ацэньвае бацька Божы дар свайго сына. Трэба сказаць, што душэўнае высакародства і тое, што акаляючае жыццё патрабуе дабрыні і ўвагі, назаўсёды адклалася ў сэрцы будучага пісьменніка. Яго біёграфы заўважаюць, што ён заўсёды быў абавязковым чалавекам, такім як бацька, адказным, і заўсёды быў чулым і мяккім, такім, як яго маці. Такім чынам, сям'я паэта сапраўды заклала той глыбокі падмурак, які выхаваў для нас ці ўзрасціў для нас вялікага класіка. Па-іншаму складаўся лёс Янкі Купалы. Сям'я, безумоўна, жыла як бы больш складана. Доўгі час мы знаёміліся з яго аўтабіяграфіяй па кнізе «54 дарогі». Але сёння нам вядома, што тое, што размяшчалася ў гэтай кнізе, праходзіла пэўны адбор і прыходзілася пісаць так, як гэта трэба было рэдактару. Але, тым не менш, Купала шчыра гаворыць там аб вандроўным сваім дзяцінстве, аб тым, як цяжка давалася навука, як яна часам атрымлівалася толькі ўрыўкамі, у вандроўных настаўнікаў, у народных школах. У 16 гадоў за адну зіму ён закончыў беларускае рэальнае народнае вучылішча. Праўдай было і тое, што паэт мог вучыцца ў мінскім народным вучылішчы. Праўдай было і тое, што паэт імкнуўся да творчага слова, але гэта было непроста. Трэба сказаць, што амаль спраўдзілася мара Купалы вучыцца ў мінскім рэальным вучылішчы, да якога падрыхтаваў яго Уладзімір Самойла, сын дырэктара гэтага вучылішча. І бацька вырашыў даць магчымасць сыну, прычым гэта рашэнне падтрымлівала і маці, але лёс распарадзіўся інакш. Бацька у апошнюю хвіліну змяніў сваё рашэнне і пакінуў сына на гаспадарцы.
Чаму так сталася? Тлумачэнне гэтага факту мы можам знайсці ў кнізе Зінаіды Бандарынай «Ой, рана на Івана». Гэта пісьменніца з 43 по 50 год працавала ў музеі ў Вязанцы і сабрала вельмі багаты матэрыял пра Купалу і яго сям'ю. І вось яна пісала, што адмова бацькі палягала ў тым ці на тым, што раптам у яго з'явіўся шанс выкупіць хутар, а таму на ўліку была кожная капейчына. Задума не ўдалася, піша Бандарына. Ці то гаспадар павысіў плату, ці то знайшоў больш выгоднага пакупніка, але пакупка не адбылася. Праўдзіва напісаў Купала пра гэты час. У сэрцы застаўся камяк крыўды, таму што ўжо ладзіліся планы, хацелася да навукі, і раптам усё сарвалася. Бацька ўсё сваё жыццё шкадаваў пасля аб гэтым сваім учынку. І ўсяк стараўся загладзіць сваю віну. Нягледзячы на тое, што ў сям'і па-ранейшаму шчыравалі над кожнай капейкай, ён дазваляў сыну выпісаць сабе газеты і часопісы, дазваляў сабе набыць нейкія кніжкі. І ў прыватнасці заўсёды улічвалі трапяткую душу сына, яго любоў да слова і да музыкі, таму што гэта было другое жаданне, відаць, маладога Купалы. Яму за 50 копеек, можа зараз гэта падасца і жартам, але тады гэта былі сапраўды грошы, купілі у пастуха старую скрыпачку, на якой Купала іграў цэлымі днямі, і нават часам позна ўвечары, і тады яго выганялі ў сенцы, каб не перашкаджаў спаць. А ён яшчэ мог іграць і іграць да раніцы. Таксама, прачытаўшы аднойчы пра тое, што можна купіць яшчэ дудку за 2 рублі, Купала таксама стаў хадзіць за бацькам, за маці і прасіць, каб купілі яшчэ тую дудачку. Бацька адразу адмовіўся, а маці яшчэ некаторы час угаворвала сына, даводзіла яму, што ёсць у сям'і іншыя клопаты, але пасля паціху, як узгадвае сястра Максіма Богдановича Леакадзія Рамановская, паціху дастала са сваёй хусцінкі такіх патаемных запасаў грошы і дала сыну тыя 2 рублі, каб ён купіў дудачку. Шчасцю хлопца проста не было межаў, і дзяўчаткі ўспамінаюць, як яны весела спявалі, калі вось Янка іграў на гэтай дудачцы. Спявала і маці, дарэшце у Бенігны Івановны быў цудоўны голас. І ўвогуле, як успамінае Купала, яна умела стварыць утульнасць. Вакол яе панавала атмасфера ўнутранай раўнавагі і спакою. Калі вечарамі яна сядала за работу, то таксама заўсёды спявала, і ў куточках яе вуснаў блукала усмешка. Дудачка расклеілася літаральна праз некалькі дзён. Бацька крышку пазлаваўся, але пасля ўсё-такі супакоіўся, і маці сказала: «Нічога, не ўсё вечнае, вось праца якраз вечная, вось дабыткі нашы вечныя, таму не спакушайся на каштоўнасці, якія хутка пераходзяць». Гэта былі мудрыя словы, як і многа іншых мудрых слоў, якія запалі ў сэрца будучага паэта. Калі не стала бацькі, па розных меркаваннях гавораць, што менавіта яго наказ быў жонцы даць сыну навуку, не гледзячы ні на што. Але вот гэтыя словы
прыпісваюць Міхасю Ларчанку, прафесару, які якраз добра ведаў Купалу і сустракаўся ім, калі быў яшчэ пачынаючым паэтам і прыносіў свае маладнякоўскія вершы на суд выдатнага паэта. Ці так, ці не так, але маці якраз, застаўшыся адна на гаспадарцы, адпусціла сына, дала яму магчымасць будаваць свой лёс так, як хацеў ён гэтага, рэалізаваць той дар, вялікі дар, які быў дадзены яму Богам. І ёй, безумоўна, было цяжка, таму што, як піша тая ж Бандарына, усе шкадавалі яе. І суседзі часта ёй гаварылі: «Бедная Луцэўчыха, ёй трэба цягнуць гаспадарку, а малады Луцэўчык толькі кніжкі чытае і вершы піша». Ёй цяжка было знайсці словы апраўдання, але ў душы яна разумела, што яна робіць правільна, адпускаючы сына ў вялікі свет. І сапраўды, той жа прафесар Ларчанка гаварыў, што Бенігна Іванаўна не забывалася увесь час падкрэсліць, што яна дакарае сябе, што некалі не вельмі спрыяла сыну, увесь час крышачку хітравала і ставіла яму ў прыклад, як добра жывуць тыя, у каго склалася гаспадарка. Так дыпламатычна яна хацела перайначыць лёс сына. Але ўсё-такі, у рэшце рэшт, вось тое нейкае разуменне глыбокае, духоўнае, застаўляла яе спрыяць сыну ў яго творчасці. І сам Купала вельмі цёпла ставіўся да маці. Ён здзейсніў яе мару, як гаварыў Ларчанка. Каля яго доміка ён пасадзіў вялікі разарый. Дарэчы, усім паказваў тыя прыгожыя ружы. Чаму гэта была мара маці? Некалі з маленькім хлопчыкам яна ішла каля фальварка, прыпыніўшыся, паказала яму на тыя ружы, якія цвілі каля вокнаў, і сказала: «Вось і мая мара, каб у нас быў такі дамок, і каб ля вокнаў цвілі ружы». Нават яго пляменнік Раманоўскі, які быў вядомым мастаком і які пражыў дзіцячыя гады ў доме Купалы, мы ведаем, напісаў палатно, дзе Купала сядзіць з маці, і поруч вось гэтыя раскошныя чырвоныя ружы. Гэта сапраўды вось той жывы букет, які Купала паклаў да ног маці за тое, што яна узгадавала яго, і за тое, што дала магчымасць стаць тым, кім ён стаў. Можна бясконца прыводзіць прыклады таго, як сапраўды спрыялі сем'і, бацькі станаўленню сваіх таленавітых дзяцей. Можна толькі штрыхамі хіба ўзгадаць, бо гэта зойме вельмі многа часу. Калі ўзгадваць Максіма Танка, то самым такім трывожным і самым яркім і самым значным успамінам у яго дзённіках ёсць такая згадка, калі ён сядзеў у астрозе, і самай страшнай думкай для яго было, што скажа аб гэтым маці, што скажа пра гэта бацька. Мы з вамі ў школе вучылі верш «Спатканне». Ён напісаны нібы ад імя лірычнага героя, але гэта аўтабіяграфічны верш. І бацькі падтрымалі сына, падтрымалі ў гэтыя цяжкія хвіліны, сказаўшы, што яго праца, яго творчасць – гэта тое, што патрэбна людзям.
тое, што міла Богу. Калі гаварыць яшчэ пра аднаго аўтара, гэта Аркадзь Куляшоў, то якраз Аркадзь Куляшоў таксама можа вызначацца як чалавек, якога актыўна ў яго творчасці падтрымлівалі бацькі. У сям'і Куляшовых быў сапраўдны культ кнігі. Хлопца прывучалі да чытання, і маці не толькі давала яму кніжкі, але яшчэ падахвочвала расказваць пра тое, што ён прачытаў. Яна старалася выхаваць у яго сэрцы дабрыню. І нават адбыўся такі цікавы выпадак, з якога пачаўся шлях Куляшова. Маці пачытала яму Мцыры Лермонтова, і хлопец вельмі расхваляваўся з таго, што такі трагічны канец у гэтай паэмы Лермонтова. Ён перачытваў, пакутаваў і пасля за ноч напісаў свой канец, дзе Мцыры шчасліва вярнуўся на радзіму і сустрэў тую дзяўчыну прыгожую, якая набірала ў крынічцы ваду. Маці перачытвала, слухала, дзівілася і хваліла сына, што ўсё так добра склалася. Менавіта з такіх вось, можна сказаць, мудрых дзеянняў маці складаліся тыя першыя прыступкі, па якіх паэты узыходзілі да сваёй славы. Дзякую. Дзякуем вам вялікі за цікавы даклад. Паважаныя госці, зараз ёсць магчымасць задаць дакладчыку пытанні. Па-першае, дзякую за тое, што да слёз проста кранае мудрасць бацькі, такая цеплыня жанчыны. Але ў мяне другое пытанне. Наколькі актуальна гэты вобраз сям'і для сённяшняга часу? Што мы з вами сёння бачым з экранам? Незалежная жанчына, якой мужчына пастольку паскольку патрэбны, якая справіцца з усім сама, а каштоўнасць сям'і – гэта другасная каштоўнасць. Мы сёння кажам, што ў нас разрушаюцца традыцыйныя сямейныя каштоўнасці. Гэта раз. А па-другое, сёння ўжо не ведаеш, як іх і ацэньваць. Вот Колас, яго паэма «Новая земля». «Новая земля». Радочкі. А пойдзе як на лука туга, паможа бацькава папруга. Дык сёння мы скажам, што гэта бацька-садыст, бацька-тыран. Сёння нельга біць дзяцей. Да, і сёння права дзіцяці скажа, што ён мяне пакрыўдзіў. Можа, ўжо літаратуры пара ствараць новы вобраз сям'і з гэтай жанчынай, бізнес-вумен, жалезнай лэдзі, з такім падкаблучнікам бацькам, а які не можа з гэтай жонкай справіцца. Ну і ў мяне, ведаеце, сённяшні год назіральны за моладзю. Я гляджу, што зараз праблема не выйсці замуж, а праблема ажаніцца. Бо сёння сем'і маюць па сыноў 30 гадовых дзесьці, якія думаюць сабе, а што я магу даць гэтай дзяўчыне, якая не імкнецца замуж, якая ўжо ўсё ў жыцці мае, і я тады некі нішто пры ёй. Паважаныя мужчыны, гэта памылковае меркаванне. Але тым не менш, Алена Віталіўна, можа ўжо літаратуры ці сям'і трэба становіцца іншай, ці можа гэта пераходныя каштоўнасці сённяшняга дня? Дзякую. Пытанне фактычна такое шырокае, што нават з часткай адказу атрымалася. Але я хочу сказаць наступнае, што сапраўды, калі паглядзець на сённяшнюю сям'ю і сённяшнюю жанчыну, то тут ёсць шэраг праблем і там, дзе ёсць сям'я, і там, дзе вось такая моцная адна жанчына. Па-першае, вот калі вы звернеце ўвагу, то
раней мудра ставіліся бацькі да сваіх дзяцей, мудра ацэньвалі іх магчымасці. Той жа бацька Коласа у паэме «Новая зямля» кажа, значыць, ну, з папругай гэта адно, а далей ён усё-такі кажа так, значыць, ну што ж, знаць для навукі не згадзіўся і пойдзе на гаспадарку, так ён сказаў пра старэйшага сына. У адрозненне ад сённяшняй сям'і, якая сама вырашае, куды яму валачы сваё дзіця, у музычную школу, яшчэ недзе і гэтак далей. Вось, стараючыся на свой манер развіваць дзіця, нават не углядаючыся ў тое, што ж у яго закладзена ў душы. І, канешне, мне здаецца, што у гэтым пытанні трэба літаратуры, відаць, ну, не маралізатарстваць, безумоўна, але паказаць, што натуру хлопчыка пры ўсёй павазе да маці і пры тых прыкладах, якія я прыводзіла ў сваім дакладзе, усё ж глыбей бачыць бацька. І усхваляючы жанчыну бізнес-ледзі, мы павінны ўсё-такі, відаць, у літаратурных творах папярэджваць яе. Яна моцная, яна фінансава ўсё вытрымае, яна ўздымецца па прыступках лесвіцы, але яна не справіцца разгледзець дакладна да глыбіні душы, што закладзена ў яе сыне, у яго душы. Таму што сапраўды гэта для жанчыны вельмі складана. Я не скажу, што зусім непасільна, але вельмі і вельмі складана. І яшчэ адзін момант і клопат, пра які сёння гаворыць уся грамадскасць. От вы ведаеце, колькі прыкладна 30, гэта ж 40, гэта ж так мала вот у адлегласці часу, фактычна, ну, пясчынка, 30-40 гадоў. Але вось менавіта 30-40 гадоў назад бацькі размаўлялі са сваімі дзецьмі, так падлічылі псіхолагі, не менш 4 гадзін. Не менш 4 гадзін. Колькі размаўляюць на сённяшні дзень? Крышку больш, чым паўгадзіны. Гэта дзяжурныя пытанні. В школе быў, што было, што атрымаў, ідзі паеш, урокі зрабіў, на секцыю пашоў, з секцыі прыйшоў, вот і ўсё. Вот уся размова. Ось творчасць і дух, і душэўнасць. А вот тая ж бізнес-ледзі, што ў яе больш часу, відаць, яшчэ менш, чым азначана. І як бы мы не гаварылі, не апраўдвалі, што замяняе ўсё інфармацыйная прастора, якая на сённяшні дзень сапраўды унікальная і вялікая, але ні адна інфармацыйная прастора не заменіць судакрананне душы. І вот хаця б адзін зноў-такі прыклад. У 20-тыя гады правялі даследаванне. Слоўнікавы запас дзяцей і пяцікласнікаў складаў каля 3000 слоў актыўнага слоўнікавага запасу. Ведаеце, сколькі сучасны пяцікласнік мае актыўных слоў? Каля 600. Каля 600. Вось. Пры тым, што заканчваючы школу, чалавек павінен усё-такі для адукаванасці мець 7-8 тысяч слоў запасу. Гэта гаворыць пра тое, што сапраўды мы павінны павярнуцца тварам, можа быць, да забытых класічных каштоўнасцей і гаварыць пра іх, і вяртаць іх, не перашкаджаючы, і беручы ўсё лепшае з таго прагрэсу і новага часу, які спыніць, канешне, нічым немагчыма, але ўдасканаліць можна. Там сям кажуць адмірае, мова родная моя.
А я кажу, яна жывая, пакуль жывыя, ты і я. І сапраўды, мова жыве да тых часоў, калі ёсць тыя, хто ёй карыстаюцца. І асабліва дадаюць мове жыцця паэты, якіх мы зараз і пачуем. Вашай увазе прадставіць свае вершы Людміла Кебіч, паэтэса, старшыня Гродзенскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі, аўтар 10 кніг вершаў, 2 зборнікаў песень, пераможца рэспубліканскага літаратурнага конкурсу. Добрый вечер, шановные. Почитаю вам некалькі вершаў на сённяшнюю тему. Пра Маці Божию, пра Божае нараджэнне. Маці Божая снежная. Летні дзень над драўлянаю вежаю растварыўся, забыўшыся ў сне. Служка Божы мастак маці снежную піша золатам на палатне. Нос прамы, дугі броваў высокія, і хоць крышку расцёкся алей, у паглядзе трывога вялікая. Што з табой будзе, сын мой, далей? Ахінаючы шатай квяцістаю, ліній дзіўных ракайляў сляды, просіць так: Маці Божая чыстая, уратуй мой народ ад бяды. Прыснадзева, адвечная Санта, слёзы нашых дзяцей абатры, каб у нас, каб як тады падліпанта, на кірунак змянілі вятры. Апякунка азвалася скора, падышоў да акна і самлеў. Маці, Санта Марія Маджоре, узгорак плямаю снегу бялеў. Это так вот з'явілася ікона Маці Божая снежная некалі падліпанта. Маці, Божай маці святла. Сонца нараджаецца двойчы. Спачатку з'яўляецца святло, якое нішчыць начныя цені, але не плюшчыць вочы. Потым з'яўляецца зорка, вялікі гарачы шар. Ён выплывае павольна і ціха з-за нейкай далёкай горкі. Хрыстос нарадзіўся двойчы. Спачатку ў той дзень, калі Дзева Марыя прыйшла ў гэты свет, каб яго нарадзіць, а потым тады, калі сам нарадзіўся пад небам святым Бетлеема. Святы вечар. Загарэлася зорачка ў небе, ціхі вечар плыве над зямлёй. Я жадаю спакою і хлеба сінявокай радзіме сваёй. Пахне ў хаце святочнай ялінкай, па дабру з тата сенца на трос. Памаўчыце, о людзі, хвілінку, нарадзіўся Збавіцель Хрыстос. Радасць, шчасце пануюць наўкола. Ты зырчэй, моя свечка, палай. Падарункі разносіць вясёлы Дзед Мароз ці святы Мікалай. І збіраюцца зоркі на вечар, нібы ў дзень берасцянкі ў гаях. Добры вечар табе, шчодры вечар, дарагая радзіма моя. І яшчэ з вашага дазволу адзін верш. Няхай зласловяць свет распусны, а вы не верце. У надзеі, веры і любові трымайце сэрца. Шукайце Бога ў кожным слове, што з вусна ўрвецца. У надзеі, веры і любові трымайце сэрца. Шукайце Бога ў кожнай дзеі, не ўсё ж сатрэцца. У любові, веры і надзеі трымайце сэрца. Чужыя зоркі асляпілі ваш лёс аднойчы. Шукайце Бога ў кожнай хвілі і дня, і ночы. Будуйце храм святы нанова, каб адагрэцца. У душы сваёй шукайце Бога, Ён адгукнецца. Дзякую. Наступнай прачытае свае вершы Алла Нікіпорчык, аўтар 4 паэтычных зборнікаў, лаўрэат рэспубліканскіх літаратурных конкурсаў. Значит, одного из верш такий эпиграф з Євангелія від Матфея. Аж уба світ
І же в тебе тьма есть, то тьма кальми. То есть у перакладзе, калі святло, якое ў табе ёсць цемра, то якая ж тады цемра. І тое, што было маім святлом, панікла, раптам змеркла, знікла, цемра стала. Я думала, што гэта смерць. Але прайшло шмат год, стагоддзі, тысячы, я не лічыла. І зрэдку прыступаюць сілуэты падзей, людзей і сэнсаў іншых. І на зямлі я ўжо нічога не шукаю, апроч святла твайго. Такі ваш. Ну, і вось такія маленькія кропелькі, як я называю іх. О, гэтая няшчадная сляза, то раптам аціхае музыкай, то плывае кропелькай воску са свечкі майго жыцця. Ну і такі вось момант, адзін маленькі момант такі. Он і святая, моя Богородица, можа скончыцца і наша расстанне. Вифлеемская зорка народится, и на небе души моей стане. И я хочу прочитать, может, трошки больше кусочек такі. Калісьці мяне вельмі хвалявала тэма нашай калужы. Я яе вельмі любіла. На жаль, кажу гэта ў мінулым часе, цяпер там амаль не бываю, так склалася. І цікавіла вельмі цудатворная ікона Божай Маці Калужскай. Яна ў свой час была ў Калужы, потым мы яе страцілі. Было вядома 2 выпадкі адсаленняў, яны былі апісаны ў гродзенскіх епархіяльных ведамасцях. Я працавала ў аддзеле нашага гісторыка-археалагічнага музея, потым знайшла і 3-й выпадак адсалення, была вельмі рада гэтай знаходцы. Быў мой артыкул змешчаны ў свой час, это было даўно, ўжо гадоў, напэўна, я нават не ведаю, гадоў 10 назад, напэўна, у гродзенскіх епархіяльных ведамасцях пра калужскую ікону Божай Маці. Я апісвала там гэты выпадак адсалення, які знайшла у газетах таго часу. І неяк само сабой так склалася, што узнікла, як бы сказаць, спроба акафіста. Хто праваслаўны, ён ведае, што ў праваслаўнай царкве ёсць від такога ухвалення святога, як акафіст. Гэта не ў тым кананічным сэнсе, вядома. Гэта больш у мастацкім, больш у паэтычным. І вось одну невялікую частачку я паспрабую прачытаць. Радуйся, квеце нябеснага саду, радуйся, водар фіалкі няўлоўнай, радуйся, струя духмянага міра, што ацаляе раны і душы, радуйся, першы пялёстак з-пад снегу, што так кранае сваёй чысцінёю, радуйся, кіпеню бела-ружовай, што пакрывае зямлю на прадвесні, радуйся, краскі пахучыя лугу, колерах летніх і незлічоных, радуйся, золата восені дзіўнай, дзе праглядаюць пражылкі сусвету, радуйся, сонца высокае ў небе, дзе так далёка да схілу змяркання, радуйся, радасці, светлыя слёзы, што засланяюць цемру і скруху, радуйся, траўня, шоўкавы дотык, радуйся, ліпеню, мёдавы подых, радуйся, солад бурштыннага мёду, царства нябеснага, а не зямнога. Радуйся, Божая Маці Калужская, святло і збавення душ наших грешных. Дякую вам вялікі. А зараз даклад «Вобраз маці» у творах беларускіх паэтаў прачытае член Саюза пісьменнікаў Беларусі, старшы выкладчык беларускай літаратуры Гродзенскага дзяржаўнага універсітэта Светлана Мікалаевна Тараса. Добрый вечер, шановныя прысутныя. Нам уже сёння задалі сваімі дакладамі, сваімі выступамі адпаведны настрой для таго, каб успрыняць яшчэ колькі вершаў.
А яшчэ самае галоўнае задумацца, дык што ж усё ж такі значыць маці, асоба маці для тых людзей, якія сапраўды прысвяцілі сябе творчасці. І гаворку ў рэчышчы, як раскрываюць вобраз маці ў сваёй паэзіі беларускія аўтары, беларускія творцы, я хачу пачаць з таго, што ёсць на выяве вось гэтага малюнка. А тут прысутнічаюць словы, узятыя з паэзіі вядомага беларускага паэта Рыгора Барадуліна. Мы ўсе жывём пад зоркамі матуль, і гэты свет сагрэлі нам матулі. Літаральна разважаючы, вот зараз, перад сваім выступам над гэтым эпіграфам, мне прыйшла унікальная думка, што на якія б народы і нацыі мы не дзяліліся, у нас заўсёды будзе заставацца тое адзінае агульнае. У нас былі і ёсць маці, і мы іх шануем і любім, кожны адпаведна са сваёй пазіцыі, сваёй выхаванасці і іншых поглядаў. Але ўсе мы пайшлі ад матулі. Урэшце, перш чым гаварыць пра паэзію, якая з'явілася ўжо ў 20 стагоддзі, хачу зрабіць маленькі экскурс чуць назад, у мінулае. Тады, у прынцыпе, калі пачыналася гэтае апяванне. Культ маці склаўся яшчэ ў глыбокай старажытнасці. Нашы продкі дбалі пра працяг роду, захаванне традыцый, і таму ў розных формах сцвярджалася думка пра выключнасць іменно жанчыны, пра яе вызначальнае месца у упарадкаванні роду, народа, нацыі. І гэта лёгка даказваюць нашы старажытныя помнікі, тыя, якія захавала вусная народная творчасць. Першае. Гэта прыказкі. Яны проста карацейшыя для таго, каб я адлюстравала гэтую думку, поэтому я прывяду некаторыя з іх. Як што і каму, а каб дзіцятку Бог даў адну матку. Канешне, адна маці, якая песціць, галубіць, любіць, найдаражэйшая для свайго дзіцяці. Як тая мама, такая і дачка сама. Канешне, разважаецца пра тое, што менавіта дачцэ, вот як толькі зараз гаварылі пра ролю бацькі ў выхаванні сына, маці перадае тое, што закладзена ў ёй самой. Яшчэ злацінкі мудрасці. Як не стане, то маці дастане. Як не будзе, то маці здабудзе. Нічые такія слёзы, як матчыны, яны утопяць, яны і шчасця выпрасяць. Безумоўна, найдаражэй для маці яе ўласнае дзіця, і для яго дабрабыту, шчасця яна зробіць усё магчымае, каб гэтае дзіця адчувала сябе камфортна, гарманічна, дастаткова. Матка крэпка замахне, але памалечку вытне. Матчыны дулі нікому носу не звярнулі. Канешне, у гэтых мудрасцях якраз указваецца на тое, што маці песціць, галубіць, але маці умее і можа пакараць, дбаючы пра нейкую навуку. Але як усё ж такі разумна было заўважана. Матчына навука не жорсткая, матчына навука добрая, матчына навука ніколі не нашкодзіць уласнаму дзіцяці. А вось і яшчэ вельмі блізкі сучаснаму варыянт. Я яго якраз пакінула на самую апошнюю нашу якасці прыкладу. Маткі дзяруць пазухі, дзецям хаваючы, а дзеці дзяруць кішэні, ад матак хапаючы. Як пазнавальна для сённяшняга часу, на жаль, но тым не менш, тут таксама спрадвечная мацярынская самаахвярнасць. Даваць дзецям усё, нават адбіраючы ад сябе самой. Калі гаварыць пра вобраз маці ў фальклоры, то можна зазначыць. Так, у фальклоры скраўся вобраз маці як захавальніцы сямейнага дабрабыту, працавітыя вернай жонкі, выхавацелькі дзяцей і нязменныя абаронцы усіх абяздоленых, прыніжаных і зняважаных. Культ жанчыны-маці ўмацаваўся з прыходам хрысціянства. Ён знайшоў сваё увасабленне найперш, канешне, у вобразе Божай маці, якая апяваецца ўжо больш за 1000 гадоў. Багародзіца Дзева Марыя, Царыца Нябесная, Мадонна. Такія словы найчасцей можна прачуць пры звароце да яе. Маці Божая, заступніца, апякунка, збавительніца, міласэрная. Вось такія яшчэ абазначэнні можна пачуць у яе гонар. Як бачым,
У абазначэнні жаночай сутнасці хрысціянства недалёка адышло ад ранейшага ўспрымання, у той жа час надаўшы жаночай іпастасі адзнакі святасці. На Беларусі да яе за межамі глыбока шануюцца абразы з выявамі Маці Божай. Многія з іх прызнаны за цудатворныя. Хочу показать некоторые из им, однолькова дорогие, якой бы мы ни были веры. Тиши над землей, у эфиры ночные, голос чистый гучит, как пяе херувим. Выявы Божай Маці кранаюць заўсёды. Безумоўна, з развіццём цывілізацыі, пашырэннем пісьменства, вобраз маці прыходзіць і ў літаратуру. І, канешне, пісьменнікі самых розных нацый, культур не абмінаюць гэты вобраз у сваёй творчасці. Праўда, па назіранні даследчыкаў аказалася, што тэма маці прыйшла ў літаратуру даволі пазнавата у параўнанні з іншымі тэмамі. Але затое, з'явіўшыся, яна якраз раскрылася ва ўсёй сваёй красе і разнастайнасці. Такога багацця выяўлення, такой разнастайнасці інтанацыйнага малюнку ў вершах, прысвечаных маці, я магу ўпэўнена сказаць, не ведае ніводная іншая тэма. Беларуская паэзія выключна ярка падае вобраз маці, але пры гэтым дакладна адчуваецца, што найперш за гэтым абагуленым вобразам вельмі часта стаіць аблічча рэальнай зямной асобы, той жанчыны, што дала паэту-аўтару жыццё. Я далей, каб была зразумела ход маёй думкі, звярну увагу на тое, якія ж адмысловыя выявы, адмысловыя ракурсы абіраюць беларускія паэты, звяртаючыся ў сваіх вершах да вобразу маці. Магчыма, будзе парушана нейкая часавая храналогія, будуць блытацца класічныя вершы з тымі, якія напісанымі маладыя аўтары, але тым не менш, мне здаецца, вот именно такая групоўка, якую маці найбольш і найлепш бачыць паэт, гэта больш важнае, чым тое, у якой ступені і як многа ён гаворыць пра сябе. Адзначаючы паэзію, якая прысвечана маці, і рыхтуючыся именно да гэтага выступу, праглядала я свае невялікія архівы. У мяне іх багата, таму што прыходзілася працаваць з вучнямі школ, адоранымі дзеткамі, якія часта паказвалі свае вершы. І я ўжо цяпер не памятаю хлопчыка, з верша якога якраз я хачу пачаць гаворку, але ў мяне застаўся яго твор якраз прысвечаны маці. Калі ласка, вот уключыце яго. Грыгаровіч Андрэй, 7 клас, адзін з вучняў гродзенскіх школаў, які для свайго ўзросту, як мне падаецца, надзвычай кранальна і шчыра прысвяціў свае словы прызнання маці. Сонца пачынае новы светлы дзень. Мама, нібы сонейка, да мяне ідзе. Цёплай усмешкай прывітанне шле. Свае рукі сагравае і працягвае мне. Замарыўся, скажа, ты, сыночак мой, адпачні ля мамы, галубочак мой. Блізка прытулюся, да матулі я з табою добра, любая моя. Верш кранае непасрэднасцю, безумоўна, але яшчэ больш ён кранае цеплынёй, а самае галоўнае, мне падаецца, у гэтых радках выказана адчуванне свабоды і такой абароненасці, якое вельмі важна дзіцяці адчуваць, я думаю, у любым узросце. Радкі, якія прысвячаюць нашы аўтары маці, часам таксама здзіўляюць. Вось гэта напісаў школьнік, і гэта яго верш адэкватны часу і яго ўзросту. А як часта дарослыя аўтары, дарослыя паэты успамінаюць сябе
юных, малых, і ўжо дарослымі ацэньваюць той уклад маці у іх выхаванне, у іх клопаты. І вось адзін з наступных вершаў якраз прыклад таму. Я ў дзяцінстве загуляў, і няма на хаце. Маці клікае, маўляў, дзе ж маё дзіцяці? Я ў дзяцінства б ды пабёг, каб была магчымасць. Ды няма туды дарог, і няма сцяжынак. Дзяцінства незваротнае, як і незваротна тое адчуванне мацярынскага клопату пра сябе, а яго так хочацца часам працягнуць як мага даўжэй. Пра ролю маці і ролю сям'і мы вельмі цудоўна паслухалі. Яна бясспрэчна знакавая, высокая, потому што маці дае адчуванне дзіцяці сябе як самастойнай, як самадастатковай асобы. І, канешне, гаворачы пра ролю маці у пазнанні свету, у набыцці жыццёвага вопыту чалавека, канешне, гэта вельмі важная і адказная місія. Але хацелася б звярнуць увагу на такі своеасаблівы нюанс. Праглядаючы даследаванне, прысвечанае вобразу маці і тэме мацярынства, звярнула увагу, што рускіх даследаванняў многа, а вось беларускіх неяк не парупіліся яшчэ, так скажам, дбайна стварыць, напісаць. Ну і, канешне, на дзіва хацелася параўнаць, а што ж адметнага ў адным успрыманні маці і што ж у другім? І хаця бясспрэчна выключнай вартасцю абазначаны вобраз маці ў творчасці рускіх паэтаў Блока, Твардоўскага, Ахматавай, я звярнула увагу, што беларускім паэтам больш бліжэй трошкі іншы аспект у выяўленні вобразу маці. Маці як працаўніцы, маці як клапатлівай гаспадыні, маці як чалавека, які пра сваю працу нясе дзіцяці таксама адчуванне ўпэўненасці і заспакоенасці. Хачу звярнуць увагу вось на такі вершык, які належыць аднаму з бліжэйшых нам па часе аўтараў, дастаткова яшчэ, ну, скажам, маладому паэту, але ў той жа час паглядзіце, калі ласка, колькі ў гэтым вершы адчування і матчынага клопату, і ў той жа час адказнасці за тую працу, якую яна робіць. Раней, чым устане сонца, і падорыць святло і цяпло нам, устаюць ва ўсім свеце маці, і ў печы распальваюць дровы, кастры на падворках, і прымусы, і карагазы, і пліты, і электрапліткі. Каб раней, чым устане сонца, накарміць нас і абагрэць. Працавітасць, разам суаднесенасці з клопатам пра блізкіх, вось яна тая неад'емная рыса беларускай жанчыны-маці. А яшчэ адзін верш, таксама пра маці руплівіцу, і яшчэ самаахвярную, самаадданую. Яна заўсёды на сябе ўсё брала, каб толькі дзецям болей адпачыць, палола, жала, ткала, абшывала, і пазычала дня яна ўначы. За ёй ішлі мы і вясной, і ўлетку, дапамагалі, як маглі, не раз. Яна ж казала, адпачніце, дзеткі, я спраўлюся з работаю без вас. Толькі маці па-сапраўднаму можа так па-хрысціянску даць магчымасць дзецям вырашаць свае праблемы, займацца сваёю працай, прымаючы на сябе самую някіткую і, можа, самую незаўважную частку нашага жыцця. Але чалавек не заўсёды жыве побач з маці. Ёсць ростань, і многія мы і вы, прысутныя тут, некалі зведалі ростань з маці. Чым яна афарбавана? Ды часцей за ўсё смуткам, тугой, адчуваннем занепакоенасці. І яшчэ дабаўляецца пачуццё віны. Віны за тое, што ў пэўны час не адгукнуўся на матчыну просьбу прыехаць. Віны за тое, што не заўсёды наведаў родны дом, не пакланіўся лішні раз маці. Старэнькая маці, святая, адмольвае дзецям грахі, ад пасмаў сівенькіх світая, шырэюць цяпла берагі.
Бывае, не спіць усяночна, і думка сягае без меж. Пакуль ты жывая, сыночак, дачушка, пакуль ты жывеш. І часам, як запавет, гучыць у радках многіх паэтаў якраз напамінак, якраз просьба: не выкідвайце з памяці даўнюю казку. Прыязджайце да маці і ў душы не хавайце пяшчоту і ласку, а прылюдна сівую сваю абдымайце. І ў якасці застаўкі для гэтай цытаты я, канешне, взяла фотаздымак Васіля Быкова з ягонай маці. Ашчадны ў пачуццях, някідкі словамі, тым не менш ён знаходзіў магчымасць выказаць любоў сваёй маці так проста і так зразумела, быць побач з ёю, вот так проста, як на гэтым фотаздымку. Найбольшая трагедыя для любога чалавека – гэта страта маці. І асабліва яна цяжкая для тых, хто страціў гэту маці рана, дачасна. І яна вельмі цяжкая для паэта, асобы ўражлівай, эмацыйнай. Мы ведаем, колькі пяшчотных радкоў і прызнанняў сваёй маці прысвяціў Рыгор Барадулін. І адзін з вершаў, які якраз вось тут адлюстроўвае яго душэўны стан пасля страты блізкага ім чалавека, якраз указвае: «Усё застаецца, усё ў гэтым свеце працягвае жыць, а няма самага галоўнага, няма маці. Над магілай мамінай гарыць вішня, быццам восеньская зорка, палынам ад успамінаў горка, рупіць валунам загаварыць. І маладзейшы, няма матулі, а ніяк не верыцца, што больш не зазірну ў вочы матчыны. Мінулы час ужо не вернецца, але ў памяці маёй жыве не страчаны». Тым не менш, паэты не любяць на такой трагічнай ноце пакідаць гаворку пра маці. І поэтому у Рыгора Барадуліна маці суперніца смерці. Яна пакідае пасля сябе жыццё. Господняй рукой з невычэрпнай сяўні, пасеянае ў бясконцае зерня, прарастае. Пачынаюць жыць тыя, каму маці дала жыццё. Калі ласка. Вобраз маці у творчасці нашых паэтаў часта зліваецца з вобразам радзімы. Даследчыкі канстатуюць, так бывае часта ў перыяды нейкіх грамадскіх узрушэнняў, войнаў, ліхалеццяў. Прыкладам таму могуць быць вядомыя хрэстаматыйныя вершы Максіма Танка, Аркадзя Куляшова. У Максіма Танка напісаны кранальны верш «Маці ў гады вайны», дзе маці чэ сыну шые сарочку і замаўляе ад кулі. Традыцыйна трактуецца, гэта маці радзіма ашчаджае сваіх дзяцей. А ў баладзе Куляшова, дзе маці пасеяла зярняты, каб сыны вярнуліся да хаты, матчына самаахвярнасць вяртае іх жывымі. Малады паэт маладзейшага пакалення Анатоль Сыс таксама вобраз маці ўспрымае прыблізна ў такім жа рэчышчы. І хаць няма ніякіх у нас ліхалеццяў, маці для яго, знявага да яе – гэта грэх, і грэх самы страшны. Я ўсмактаў малаком і любоўю і праклёны і лёс. Хто плюе на жанчыну, той нелюдзь плюе на радзіму. Хто гандлюе святыняй, той маці сваю прадае. Маці узвышаецца ў творчасці нашых паэтаў да разумення святыні. На жаль, у нашай літаратуры гэта адбылося даволі позна. Маці, як найвышэйшая, найсвяцейшая істота, пачала ўспрымацца тады, калі адрынула гэтая хваля бяспамяцтва і забыцця. І невыпадкова адзін са сваіх зборнікаў паэт Рыгор Барадулін назваў Евангелие ад мамы. Яе душу, яе мараль, яе каштоўнасці ён узводзіць да ліку самых найвышэйшых жыццёвых прынцыпаў. Я слаўлю маці, светлае імя, пяшчотная, нібыта яблынь кветень. Матулінага сэрца цеплыня нас сагравае лепш за ўсё на свеце. Я слаўлю маму, бо яна, як Бог, усім прабачыць і ўсё даруе. Яна для нас сабою ахвяруе, як аніхто пакуль яшчэ не змог. І закончыць сваё выступленне я хачу адной
трошки лірычнаю нотаю. 2 дні назад маёй маме спомнілось 75 гадоў. І я яшчэ сёння знаходжуся трошки пад уражаннем гэтага своеасаблівага і радаснага юбілею. І, канешне, гаворачы сёння пра вершы іншых аўтараў, я не магу сваёй маці не прысвяціць свайго верша. Маці, няма тых слоў у слоўніку яшчэ, што выкажуць усю любоў табе. Складаць заўсёды трэба іх наноў, каб выказаць сваю любоў. З усіх зямных і боскіх таямніц няма другой заманлівей і дзіўней. Такою ты застацца назаўжды для нас павінна. Хай смутак, боль навек мінуць цябе, і толькі усмешка в вуснах тваіх спее. Усіх і на цяплом сваім сагрэе. Хай смутак, боль навек мінуць цябе. Дзякуй за ўвагу. Вялікі дзякуй. Світлана Миколаївна, дякуючи вашому такому цудовному докладу, ми яшчэ раз адчулі непаўторны, шчымлівы, балючы вобраз маці з розных часоў і эпох. А вот скажите, калі ласка, сённяшняя паэзія, ці мае яна нейкія іншыя тэндэнцыі ў адлюстраванні вобраза маці? І вот гэты вобраз маці ледзі, ці адлюстроўваецца ён? Вы знаете, мабыць, нашим беларускім паэтам, у тым ліку і маладым, не трапіліся ў якасці маці ледзі бізнес і гэтак далей. У іх былі самыя звычайныя маці і, канешне, і ў маладых аўтараў на сённяшні дзень застаецца вобраз маці як адзін з самых запатрабаваных. Гэта прычым датычыцца як паэтаў, якія аддаюць перавагу рэалістычнай плыні ці плыні постмадэрнісцкай. Усё-такі ў іх творчасці вобраз маці асацыюецца з тым класічным тыпам. Маці захавальніца жыцця. А відаць, вот гэтыя бізнес-ледзі будуць чакаць свайго часу і будуць чакаць тых нашчадкаў, якія ацэняць іх высілкі таксама. Світлана Миколаївна, ми вже тут і наплакалися, і не наплакалися, добіться до кінця. Розкажіть, калі ласка, я думаю, що частка аудиторії не чула легенду про материнское сердце, якая не тільки про неудячність синов найперш, але про всю даровальність матері. Я Розкажи. ведаю гэту легенду, правда. Яна самае цікавае, што таксама я вот шукаючы так узоры практычных твораў, знайшла яе своеасаблівую інтэрпрэтацыю у Рыгора Барадуліна. Но я згадаю класічны варыянт, а пасля прывяду прыклад барадулінскі. У звычайнай такой класічнай легендзе гаворыцца пра тое, што адна капрызлівая каханка загадала свайму хлопцу, каб ён у доказ яго моцнай любві прынёс ёй матчына сэрца. І сын мусіў гэты капрыз выканаць. Маці аддала сваё сэрца, хаця гэта каштавала ёй жыцця. І калі ён нёс гэтае сэрца, недзе па дарозе зачапіўся, упаў. Матчына сэрца выпала з ягоных рук. Ды толькі пасля таго, як ён узняўся, пачуў самыя незвычайныя словы. «Асцярожней, сынок, ці не баліць табе?» У Рыгора Барадуліна я знайшла варыянт гэтай легенды прыблізна такога кшталту. Каля вогнішча сядзелі маці і сын, кормячы полымя галінкамі. І сын раптам узяў палаючую галавешку і тыцнуў ёй у мацярынскія вочы. Ну, відаць, нейкія скрухі ці болі яго адолелі. І матчыны словы: «Ты не апёкся, сынок?» Так што варыянты гэтай легенды будуць, думаю, існаваць яшчэ многа і часта ў творах беларускіх паэтаў. Але галоўнае не ў гэтым. Галоўнае ў тым, што сіла мацярынскай любві бязмежная. І гэта неаднаразова даказвалі не толькі паэтычныя творы, вусная народная творчасць. Даказваюць самыя звычайныя жыццёвыя прыклады, якіх усе мы разам з вамі можам згадаць бясконца. Дзякую.
Галоўная мэта паэта – прамовіць. Пісаць вершы дзеля саміх вершаў, дзеля іх літаратурнай каштоўнасці – добра. Але калі гэтыя вершы не прамаўляюць да людзей, тады і сэнс у іх існаванні невялік. Зараз запрашаем прачытаць свае вершы Галіну Самойла, паэтэсу, аўтара 4 кніг паэзіі, лаўрэата рэспубліканскага літаратурнага конкурсу. Добрый вечер. Калі я ішла на гэтую вечарыну, я меркавала прачытаць толькі вершы, якія прысвечаны Богу і Божай Маці. Але паслухаўшы сёння вось гэтыя два цудоўныя даклады, мне захацелася прачытаць яшчэ і два вершы, якія я прысвяціла сваім бацькам, маці і бацьку. Таму што ў маім жыцці яны таксама адыгралі вельмі вялікую ролю ў станаўленні майго таленту, у падтрымцы мяне як паэта. І ўсё ж такі і у Ісуса Хрыста, апроч маці Марыі, быў яшчэ і бацька Іосиф, які апекаваўся ім. Таму вось два такіх вершы. Пераспелым сокам вечар поўніцца. Па радзіме плачуць журавы. Маці зачынілася і моліцца. Божа, дай, каб сын мой быў жывы. Небагата гукаў у ваколіцы, тут ужо праз хату чалавек. Маці пасцелілася і моліцца. Божа, хай дачка моя жыве. Дзеці яе ўжо жыццём пабітыя, абароніць іх пасля засне. Некаханыя, незнакамітыя, незаможныя і многа не. Добра, што адзетыя, абутыя і пакуль што маюць на стале. Як ты, мама? Не пытайся, тупаю, з пенсіі гасцінцы ўнукам шле, а як цяжка, лечыць сябе вершамі і акном, дзе неба, лес, палі. Толькі б, дзеткі, мне памерці першаю, толькі б вы жылі, жылі, жылі. І верш прысвечаны бацьку. Мерна і надзейна ўсё цякло, і нічога не было знянацку, і жыццё трымала пад крылом, пакуль быў жывы, здаровы бацька. Аднаўляў усё, што ішло на злом, дамаўляўся з небам, ветрам, глебай, зберагаў і напаўняў свой дом кнігамі, дабром, сябрамі, хлебам. Зналі мы, што ёсць на свеце зло, але недзе, як міраж далёкі, што знікае ад спакойных слоў і ад ціхіх, нетаропкіх крокаў. Панясло мой човен, панясло, мора, хвалі, карабель пірацкі, і ўстаю пакутна на крыло. Я без бацькі, з бацькам, дзеля бацькі. Ну, а цяпер я прачытаю яшчэ малітву. Малітву да Бога і да Маці Божай. Божа, навучы мяне маўчанню, бо калі я гавару і нават крычу, мяне так часта ніхто не слухае. Божа, навучы мяне цярпенню, бо калі я ствараю перамены, яны амаль заўсёды адбываюцца да горшага. Божа, навучы мяне пакоры, бо за ўсё дрэннае я наракаю на цябе, хоць ведаю, што трэба быць за ўсё удзячнай. Божа, навучы мяне адзіноце, бо чым мацней я тулюся да людзей, тым больш яны робяцца чужымі. Божа, навучы мяне смерці, бо я зледзянела ад страху перад ёю, і мне няма чым абагрэць сваё жыццё. Дзякую. О, Маці Божая, дай мне табой сагрэцца, чысцейшая, прыйдзі да мяне ў сэрца, сустрэнься ў ім з маімі злом і болем, дазволь мне даручыць тваёй іх волі. Сустрэнься ў сэрцы з кожным маім сынам, уберажы іх ад цяжкіх правінаў. Сустрэнься ў маім сэрцы з нашым домам, акрый яго апекаю ад злому. Сустрэнься ў ім з памерлаю раднёю, дай радасць ім быць з Богам і з табою.
Сустрэнься ў маім сэрцы з Беларусю, дай згоду не пакінуць яе ўскрусе. Тваё святло нябеснае нам свеціць, маліся за мяне ў жыцці і ў смерці. О, Маці Божая, каб ты магла сагрэцца, любоўю да цябе я поўню сэрца. Зараз вашай увазе будуць прадстаўлены некалькі новых праектаў сайта Градненсіс, якія не так даўно ўбачылі свет. Запрашаем ксяндза Юрыя Жагарына, галоўнага рэдактара сайта Градненсіс, які вам аб гэтых праектах і раскажа. Добрый вечар, шаноўныя нашыя госці. Сапраўды, слухаючы вось гэтыя цудоўныя даклады і слухаючы вершы нашых шаноўных паэтаў, я яшчэ раз пераконваюся, наколькі багатая наша духоўная спадчына і наколькі яна вельмі сцісла звязаная з хрысціянскімі каштоўнасцямі. І вось мы са свайго боку, з боку каманды нашага сайта, валанцёраў, вырашылі сексці зрабіць больш матэрыяльнай вось гэтую нашу духоўную спадчыну. І мы маем радасць прадставіць вам новую серыю паштовак пад назвай «Раство з беларускай паэзіяй». Гэта праца маладых беларускіх дызайнераў. Серыя паштовак складаецца з 8 прац, на якіх вы можаце знайсці цудоўныя паэтычныя радкі, пачынаючы ад Сімеона Полацкага, прысвечаныя таямніцы Божага нараджэння. Выданне паштовак – гэта выдатная нагода для тых, хто іх збірае, і таму ёсць унікальная магчымасць набыць цэлую серыю ў спецыяльным афармленні. Таксама ёсць выключная магчымасць мастацка пагасіць вось гэтыя паштоўкі. Мы рады таксама вітаць на нашым вечары прадстаўнікоў Белпошты, якія маюць спецыяльную мастацкую пячатку, якія могуць пагасіць. Таксама ёсць магчымасць прама адсюль з гэтага месца выслаць гэтыя паштоўкі вашым родным, блізкім і дарагім вам людзям. Вельмі таксама прыемна вітаць у гэтым месцы супрацоўнікаў музея гісторыі рэлігіі, якія прывезлі невялічкую экспазіцыю паштовак пачатку 20-го стагоддзя дзеля таго, каб мы маглі адчуць вось гэты подых гісторыі
і на найлепшых яе момантах маглі будаваць сучаснасць і будучыню нашай культуры. Таму я прадстаўляю слова старэйшаму навуковаму супрацоўніку Гродзенскага музея гісторыі рэлігіі спадарыні Аліне Ханко. Мы прывезлі паштоўкі пачатку 20-го стагоддзя, ёсць канца 19-го стагоддзя. Наогул, першая паштоўка калядная з'явілася, лічыцца ў канцы 18-го стагоддзя, але яна не была камерцыйнай. І таму дзень нараджэння паштоўка бярэ з 1843 года. У Англіі Генры Коул стварае разам з мастаком Хорслі паштоўку для сваёй бабушкі. Ну, злыя языкі гаварылі, што ён быў папросту чалавек вельмі лянівы і не хацеў яе ехаць віншаваць і прыдумаў паштоўку. Яго бабушка увойдзе ў гісторыю тым, што пачне ствараць музей Вікторыі і Альберта. А гэты сэр Генры Коул будзе першым дырэктарам гэтага музея. І на той паштоўке была выява сям'і Коулаў, і быў такі трыптых, там было паказана, як яны раздаюць бедным адзенне, ежу. Ну і трэба сказаць, што не ўсім адразу гэтая паштоўка спадабалася. Справа ў тым, што за сталом сядзелі людзі і трымалі ў руках бакалы з чырвоным віном. І гэта вельмі не спадабалася. І так паштоўка стала распаўсюджвацца па свету, існуе яна да сённяшняга часу. Ну і, канешне ж, цяпер можна павіншаваць адзін аднаго і інтэрнэтам, і другімі спосабамі. Але паштоўка яна будзе заўсёды, бо асабліва тая, якая падпісана рукой чалавека, бо яна нясе цеплыню яго. У нашым музеі з 2009 года да свята Раства Хрыстова мы заўсёды рыхтуем выстаўку. І, канешне ж, на нашай выстаўкі заўсёды была і будзе Біблія, будуць абразы, прысвечаныя гэтай тэме, напісаныя ў заходняй, у ўсходняй традыцыі. І кожны год мы гэтай выстаўкай распавядаем пра свята па-другому. Напрыклад, у тым годзе мы показывали батлейкі. Пару год таму назад у нас была выстаўка перламутра, цудоўныя абразы 19 стагоддзя, 20 з Вифлеему, з Іерусаліму, зробленыя ў тэхнікі перламутр. Гэта вельмі прыгожа. У гэтым годзе таксама будзе пабудавана выстаўка, і ў гэтым годзе такі акцэнт мы хочам зрабіць на пастухах і паказаць выявы пастухоў у рознай тэхнікі рознага часу з 17 стагоддзя і да сённяшняга дня, як цяпер нашы гродзенскія мастакі іх сябе ўяўляюць і робяць. І мы хацелі бы рабіць сумесныя праекты, сумесныя выстаўкі. І запрашаю вас у наш музей і нашу невялікую выстаўку паглядзець вось сёння. Дзякуй вялікае. Дзякуй вялікі. Што датычыць вось гэтай серыі паштовак «Раство з беларускай паэзіі», я хацеў бы таксама адзначыць, што сярод нас знаходзіцца адзін з маладых дызайнераў, які ствараў гэтыя паштоўкі, спадарыня Інна Пяткевіч. Калі ласка, пакажыцеся. Дзякуй вялікі вам. Але ёсць яшчэ адна прыемная навіна. І паколькі тэмай нашай сустрэчы ось у кантэксце Божага нараджэння з'яўляецца каштоўнасць жыцця на кожным яго этапе, мы рады вам прадставіць таксама серыю кішэнных календароў пад назвай «Палюбі жыццё». Калі вы будзеце выходзіць, калі заходзілі, вы бачылі іх перад выхадам, іх можна узяць, колькі вам трэба, і раздаць тым,
хто гэтага найбольш бы патрабаваў. Я хочу выразіць асаблівую падзяку спадарыне Алене Харольскай, якая графічна афармляла вось гэтых 20 прац. Калі ласка, дзякуй вялікі вам. А пра тое, наколькі важным для вернікаў з'яўляецца абарону дару чалавечае жыцця на кожным яго этапе, я думаю, што вось гэтую тэму коротка, але вельмі трафна раскрые ксёндз доктар Мікалай Ціхановіч, выкладчык Гродзенскай семінарыі. Запрашаем вас, ксёндз Мікалай. Дзякуй вялікі, ксёндз Юрый, за это запрашэнне і за такую, можна сказаць, ласку і годнасць. Паважаныя сябры гэтай літаратурнай вечарыны, мне вельмі прыемна, што яна ввогуле адбываецца і ў мурах нашай Гродзенскай семінарыі. Ведаеце, калі я пераглядаў вось гэтыя календары, вядома, кожная з іх і графічна выканана цудоўна, і там падабраныя вельмі глыбокія словы, над которымі таксама, над перакладам которых працавала Данута Яўна, здаецца, так? Так, Бичель. Вось. І я толькі хачу дакрануцца некаторых думак і некаторых календараў, которые найбольш мне падабаліся, і ў гэтым кантэксце выказаць важнасць гэтай тэматыкі. Найбольш з іх мне падабаліся некалькі, і яны, вядома, закранаюць менавіта тыя тэмы, которые сёння былі таксама агучаныя, прадстаўленыя яскрава нашымі дакладчыкамі. Вось адна з іх, напрыклад, тэма бацькоўства. Вось ёсць такі цудоўны календарык, там, дзе ёсць моцная рука мужчыны і маленькая рука дзіцяткі. І вось там напісана: «Той не можа быць мужам, хто не гатовы стаць бацькам». Вельмі цудоўная думка. І насамрэч справа бацькоўства ў сённяшнім грамадстве, таксама і ў нашым беларускім асяроддзі, смутная, можна сказаць, але мае надзею. Мае надзею на тое, што мужчыны праснуцца і пачуюць гэтыя словы. І перад тым, як стаць мужам, гаспадаром і так далей, то павінен падумаць аб тым, як насколькі добра ён павінен рэалізаваць сябе як бацька. Гэта вельмі важна, каб мужчыны ў нашым грамадстве абудзіліся да гэтага аўтарытэту бацькоўства. Напрыклад, наступны календарык, які мне падабаўся, вось гэта такі, дзе, напэўна, там таксама ёсць мужчына, бацька, і маленькі хлопчык. І вось там напісана так: «Дзеці вучаць дарослых не заглыбляцца да канца ў справы і заставацца свабоднымі». Ведаеце, нам трэба, вось людзям 21 стагоддзя трэба стаць трошкі як дзеці. Аб гэтым кажа Езус у Евангеліі. Пакуль не станеце як дзеці, не ўвойдзеце ў Царства Божие. Каб вярнуцца да каранёў, глыбокіх каранёў, хрысціянскіх, класычных, традыцыйных каштоўнасцяў сям'і, мацярынства, бацькоўства, трэба стаць у прастаце дзяцей Божых і адкрыць Біблію. І ў Біблію там усё цудоўна, яскрава нам прадстаўлена і напісана. І тады кожны з нас будзе шанаваць годнасць жыцця, сужанства, мацярынства, бацькоўскага і так далей. І два календарыкі мне падабаліся, якія непасрэдна датычаць тэмы жыцця чалавечага і каштоўнасці. Гэта вось такі, дзе напісана: «Народ, які забівае сваіх ненароджаных дзяцей, не мае будучыні». Гэта вельмі важна, каб мы ўсе звярталі на гэта ўвагу. Ведаеце, смутная навіна для мяне дайшла, што ось, напрыклад, наш горад, Гродна, хрысціянскі горад, дзе і каталікоў, і праваслаўных, ввогуле хрысціян шмат, аднак 2014 год не адзначыўся спадкам абортаў у нашым горадзе. Это вельмі смутная справа, прабачце, што якраз сёння закрануе, але я думаю, што гэта вельмі важна, каб яшчэ раз пабудзіць нас да таго, каб мы звярнулі ўвагу на вартасць чалавечага жыцця. І вось такі цудоўны выяў: «Мама, я быў бы самы лепшы». Вось такое дзіцятка, як прынц, правда. Эта тэма звязана непасрэдна з абортам, правда. Паважаныя сябры,
жыццё чалавека з'яўляецца вялікім дарам створцы Бога. І касцёл, і ввогуле хрысціянства, як наша цудоўная маці, мы сёння таксама парушалі тэму мацярынства. Касцёл — гэта маці. І калі мы не будзем слухаць маці, то мы ведаем, што нас чакае. А касцёл заклікае сёння ўсіх шанаваць годнасць чалавечага жыцця, якое з'яўляецца дарам самога Бога, фундаментальным правам кожнага чалавека. І толькі тады нас чакае добрая будучыня. Поэтому трэба слухацца маці. Дзякуй вялікі. Шановне господарство, волонтери нашей католицкой сторонки маюць моцнае жаданне і планы, каб усведамляць гродзенцам пра тое, наколькі каштоўным з'яўляецца Божы дар жыцця. І таму мы плануем надрукаваць супрацьабортныя буклеты і усталяваць бігборды. На жаль, гэта даволі каштоўныя справы, таму мы просім, калі ёсць такая магчымасць, нам дапамагчы. Ось на выхадзе пры календарах будуць стаяць скарбонкі, куды калі хто можа, калі хто бы хацеў злажыць сваё дабравольнае ахвяраванне. Наша сустрэча неўпрыкмет падыходзіць да свайго завяршэння. І наступныя 10 хвілін будуць прысвечаны вашым пытанням, можа, заўвагам ці пажаданням. Таму запрашаю, калі ёсць што дадаць, ці проста гарыць сэрца, казаць, кажыце. Можа, хтосьці прачытаць штосьці хоча, бо я таксама ведаю, што ёсць тут шмат вядомых людзей. Таму запрашаю. Калі узгадвалі вершы маці, асабліва адзін, который мяне кранае, гэта Сергей Грахоўскі. Надрукаваны ў падручніку для 5 класа, хаця, як па мне, невядома, чаму ён у 5 класе, таму што тыя дзецюкі, хутчэй за ўсё, яшчэ не разумеюць сэнс гэтага верша. Калі пушок прабіўся над губою, і ў сны прыйшло дзявочае імя, я ні аб чым не раюся з табою, матуля адзінокая мая. Мне сорамна здавалася часамі сярод хлапцоў цыбатых забіяк назваць цябе як у маленстве мама, таму часцей не называў ніяк. А вечарамі, слова не сказаўшы, ішоў блукаць каля чужых варот і пазіраў, як у акенцы нашым мігаў у лямпе да світання кнот. Не спала ты асеннімі начыма, хоць падала ад зморы галава, глядзела ў змрок вільготнымі вачыма, прывычная да гора ўдава. Ты прала кужаль, ты капала гліну, а ў час жніва зусім не чула ног. Ды гаварыла ласкава пра сына: хай падрасце, няхай паспіць, сынок. Прайшлі гады, мы самі пасівелі. І, мабыць, крыўдна мне не аднаму, што гэтае святое слово «мама» цяпер сказаць ужо няма каму. Ну, не хочется за формат нашей литературного вечера выходить, але ж сапраўды литературный тут будзе Мар'ян Дукса, может быть, я неправильно натиск ставлю на Мар'ян Дукса. Значит, просто прачытаю верш наконт нашай літаратурнай сустрэчы. Паэзія, ці не занадта рана пакрыўджаная ты пайшла з экрана? Паэзія, ці не занадта міла сваё ты месца іншым уступіла? Успомні, як цябе віталі дружна, а ты ўзяла і знікла маладушна. Паэзія, твой вобраз летуценны куды накіраваўся з авансцэны? На месцы тым, дзе быў твой вобраз чысты, і днём і ноччу скачуць гітарысты, праз чорны ход прайшоўшы самазванна. А ты да нас нябёсамі пасланна. Дзякуй вялікі. Калі ўжо так сталася, што моя сціплая асоба з'явілася перад вами, то і я магу толькі сказаць, што свята, якому прысвечана сённяшняя вечарына, адно з самых прыгожых у календарным годзе нашае жыцця. І кожны з вас, напэўна, з гэтым святам успамінае тое, што было, сваю сям'ю, сваіх бацькоў або бабулі і дзядоў, якія дарылі нам падчас гэтага свята самыя цёплыя словы,
самыя добрыя пажаданні. Калі свяціў высока на небе месяц, быў марозік, на дворе было ціха, і нам хацелася глядзець на зоры і ўспамінаць, што ёсць усё-такі у жыцці земным ёсць высокае, святое, дзеля чаго, уласна кажучы, мы жывём на гэтым свеце. Очень хотелось бы просто снова вернуться к нашей теме, к Рождеству, да. И, во-первых, может, замечание такое. Я так верю, что в белорусской поэзии должна появиться не просто образ мати, а образ мати и батька вместе. И чтобы Беларусь не была на первом месте по абортам, по разводам, что-то мы должны для этого сделать. И я бы, может быть, пару слов о поэзии. После разговора с одним человеком, который назывался верующим, так как-то пришли слова такие на сердце. Истина одна. Есть Бог, есть сатана, есть ад, есть вечный рай. Что хочешь, выбирай. Истина лишь в том, что свет пришел в наш дом. Но многим мстила тьма, но не она права. Истины в том нет, кто с тьмой мешает свет. Серая тона. Но истина одна. Ты раньше знать не мог, что истина — наш Бог. И нет другой такой. Сделай выбор свой. Спасибо. Так як було вже згадано, що розпочали ми адвент літургічний, новий літургічний год, і костьол православний, і католицький костьол. І, напевно, коли ми вертаємося до той молитви і тих читаннів, ну, відомо, хто чоловік не віруючий, скаже, ну, і знов про те саме. Але сьогодні, коли ми почули і вірші, і ці доклади, то ми бачимо, що у чоловіку завжди і молитва, і тоє кликання до віри, і тоє кликання, шукання Пана Бога переплетається. І життя, і костьол, і поезія, і псалми. Тому важно, щоб ми ведали, де з'являється криниця цього всього. Ми сьогодні говорили, ви сьогодні говорили про мами, ви читали вірші, але можна було відчути, що ви говорите про свою маму, про свою матулю. Але чи Янки Купала, чи Якуба Колоса, чи другі, це їхні сім'ї, там так само було це все, ну, підкреслено, що мама так, але знов була, ну, верталися до мами, яка була побожна і вірила, яка молилася. Откуль ж вона ще може взяти ту добротню, теплиню? Так, кажуть, природою дано. Але менавіта вона узглядалася на Маті Божою і там вчилася. Була, скажімо, кожна мама, коли хоче бути доброю мамою і своє завдання виконати, ну, то вона повинна ходити у школу Марії, у школу Маті Божої. Это молитва, это распознание задания, якое приняла Маті Божия, и это ее життя. Так, это святая сім'я. І тому тепер, як кажуть завжди при таких ситуаціях, чи в таких ситуаціях, що, на жаль, підійшло до закінчення. Я думаю, що сьогодні не буде таких слов, що підійшло до закінчення, бо так, як і тоді було перший вечір при поезії об змертвих повстанні Ісуса Христа, так і сьогодні. Це тільки початок того, що ми понесемо з собою додому. Кожен з нас. І це пригожує молодь, дівчата, які співали і будуть співати. І кожен з нас понесе до нашого дому, до наших сім'їв це розважання. Чи то будуть мужчини, батьки, батька, чи то будуть клерики, сестры законные. Будем вспоминать, будем молиться и будем просить для нашей синевокой Белоруссии об святых мамах, как они молились, как и шли у школу Марии. Тому это будет так само нашим и домашним заданием, как этот час Адвенту пережить разом, так как тут вспоминал этот молодой человек, разом с святой семьей. Не разделять, але разом.
І тоді, напевно, кожен з нас почується тим дитятком, яке потрібне, яке люблять, на яке чекають, навіть коли нам і 45 років, чи 70 років, але завжди можна до сім'ї, до хати вернутися, щоб знову узбагатитися цією теплиною. Тому прошу і від свого ім'я, і від ім'я ксяндза біскупа Олександра, пастора, щоб наш народ був добрим, то він повинен вернутися, скерувати своє почуття до Пана Бога. А споткає Пана Бога, буде з ним розмовляти, тоді легше буде так само і зустріти чоловіка, і розпізнати у цьому чоловіку не тільки в образ Божий, але свого брата. Не по крові, але по этой самой вірі, по этих самих почуттях. Ну і ще кожен з вас, значить не кожен той, хто тут приходив, промовляв, то заглядав, мав у руках свою, ну скажем, книгу, свою позицію. Да? Добре було би, може, щоб так зібрати усі вірші. У нас у семінарі так само є такий навіть предмет релігійна література, і ми там шукаємо, наші клірики шукають менавіта і у письменників, і поетів, де там є щось про, ну, щось, де і як вони представляють свою віру і свій погляд, своє становище до Пана Бога. Тому, щоб це видати книжкою, відомо, що кожен можете сказати, от у моєї є, але було б це от так, ну, для нас, для молодого покоління, було б добре, щоб вони мали все в одному. Про Маті Божию, то, що у нашій поезії білоруській є написано. Може так це от слово на вітер, але я думаю, що як буде з доброї сторони дуть, ну, не, але як це зібрати у одну, і там відомо, що під кожним, але менавіта тільки іменно, ну, про релігійне і про маті, ну і про сім'ю, про батька, про дітей так само. Так що доброго вечора, розважання, і не забудьте, що кожен з нас тепер у костелах наших ставят такі раратні свічі, які символізують Маті Божу. Вона маленький це агенчик, але увесь костел, сотні, тисячі людей на його звертають увагу. І сьогодні нам треба, щоб ми були, власне, тим агенчиком, кожен з нас у своїм осередді. І тоді змінимо обличчя цієї землі, цього чоловіка на ліпше. Сьогодні ми так розмовляли з ксяндзами і говорили об іменах, які надають сьогодні батьки для своїх дітей. Ну, бо наглядяться цих серіалів, і тоді, треба добре говорити, що там мати не тільки те саме, але і глядіти у словник чи в інтернет, як це ім'я пишеться, що воно значить, але воно є. Бо колись, як було сказано якесь ім'я, там, по батьку, то було відомо, що це католик, це християнин. На сьогоднішній день по учинках наших повинні нас розпізнавати, що ми християни. Якщо буде так, як ми так скоро зробимо, що вийдемо у світ, у гродно наше, і будемо так іти, так поступати, і так наші кроки будуть розпізнавати, ось пройшов віруючий чоловік. І це буде важное, и это будет справедливо, и это будет збавенно для нашей земли, для нашего народа. Всего доброго, и когда будете делиться оплатком белым, то помните про тех, кто этого оплатка в руках не тримає. Сегодня наш костел обходит так само не только первую неделю Адвенту, але так само и вспомин святого Андрея Апостола. Это той, який розпознав, зустрівся з Христом, йому було добре, але і він вспомнив про свого брата. До хати вернувся, за руку привів, ось гляді, я споткав. Тому домашнє завдання ще одно, щоб кожен з нас, хто споткав в своєму житті Ісуса Христа, споткав правду, подумав не тільки о браті кровним, але менавіта об кожному чоловіку, якого ми маємо щодня, чи то в учобі, чи у праці, розказати йому. Не анекдот, не якийсь там розказ, що говориться в раціоналістичній клітці, а розказати про Адвент і розказати про своє споткання з Ісусом Христом і довести його. Якщо кожен з нас по одному чоловіку у Адвенті або у пості, рождественском посте приведе до Пана Бога, то согласно православному календару 40 человек можно по 40 дней, а согласно нашему 24.
все Гродно будзе пры бэтлеемцы. І гэтага жадаю.